Вітаю, сябры, працягваем жывы эфір на Еўрарадыё. Мяне завуць Маша Калеснікава, а сённяшнія мае госці гэта музыкі Алесь Байсан-Плотка і Сергей Сасункевич. Вітаю. Вітаю. Так, чаму мы тут сабраліся? Значит, 17 студзеня ў варшаўскім клубе «Хмуры» адбудзецца фестываль з такой вельмі грунтоўнай назвай, як мне падаецца, «Людзі ўсходу. Беларуская халодная хваля». На сцэну выйдуць пост-панк-гурты, якія прыехалі і спрабуюць дагрукацца да тутэйшага слухача. Я ўсё так сказала, Алесь? Можна даваць у эфір. Прыкладна так. Пра гурты, якія тут так ці інакш існуюць у Польшчы, у Варшаве, і якія ёсць такой першай хваляй пасля ўжо кітоў беларускага постпанку, праз якія, в прынцыпе, Беларусь у свеце таксама ведаюць. «Молчат дома», «Нюрнберг» і іншыя. Гэта ўжо гурты вялікія, адбыўшыся, збіраюць вельмі салідныя туры, як мы ведаем. І тут ёсць такая новая школа, і вось мы сабраліся разам, каб у тым ліку і польскай аўдыторыі прадставіць, хто тут яшчэ панаехаў. Давай, чаму гэта людзі з усходу? То бок для палякаў мы людзі з усходу, гэта так? Ну, канешне, але не толькі так. Гэта пэўны культурны рэферэнс, так. Ёсць такі гурт «Секера», ён для польскай зімнай хвалі вельмі багата значыць. Гэта польскі гурт. Польскі гурт, так. Ну, гэта субкультура постпанку, ці, як палякі называюць, зімная фаля. Мне там вельмі падабаецца назва, такая халодненькая, цікавая, славянская. Ёсць у іх такі трэк, такая песня, так і называецца «Людзі ўсходу». Я размаўляў, уласна, з палякамі. Тады, канец 80-х, гэта было пра палякаў, ну, ці пра там... Хто там яшчэ, да, я кажу, не, на той момант гэта было мой калега, ну, власна, вот Войтык, які зняўся ў нас кліпе, кажа, гэта было пра нас, бо мы адчувалі сябе, ну, аутсайдерамі ў свеце, і вось гэта канцэпт сходу, мы недзе там, а вось недзе там Еўропа, ну, і гэта праўда сказаць, што сёння гэта ў багатай меры пра Беларусь, пра ўспрыняцце Беларусі, хацелася бы нам ці не хацелася б. Вось, і мы проста патлумачылі вельмі хуценька, што окей, сёння ёсць такі БССР, насамрэч, і вось ёсць такія гурты, якія граюць тое, што было Польшчы 30 год таму. Ну, дарэчы, чаму вось гэта хваля цяпер такая цікавая свету, так? Чаму «Молчат дома» збіраюць мільённыя праслухоўванні і там тысячныя залы? Чаму ад іх фанацеюць? Ніхто ж не разумее, пра што яны там спяваюць. Сергей, якая твоя версия? Такая псевдоностальгия. У меня есть представление о том, что люди, которые максимально далеки от этого... Ведь «Молчат дома», например, пользуются огромной популярностью в Латинской Америке, там, где и зимы-то толком нету. Поэтому и там псевдоностальгия по таким, как бы сказать... Это называется думерская музыка. Знаете, такая музыка молчаливых, депрессивных людей, которые вот в окружении панельных домов живут, у которых государство отбирает, по сути, будущее, да, и люди, которые живут в таких ярких и теплых краях, как в Латинской Америке, для них это экзотика такая просто невообразимая, их это привлекает. Также эстетика социалистическая, которой пользуются «Молчат дома», то есть эстетика этих бруталистских домов, я не знаю, каких-то архитектурных сооружений, построенных тоталитарными этими машинами, она тоже привлекает, она и ужасает, и привлекает одновременно. У меня такое... Мы аддаем карацей кантынент Амерыка даў нам бульбу, якой мы сталі вядомыя, і мы цяпер аддаем пазыкі ў 21 стагоддзі ў выглядзе постпанка і халоднай фалі. Как бы дзякуй Америка Веспуччи, всім амерыканцам, цяпер беларускія гурты лабаюць ад Нью-Йорка да Лімы. Вось. Так, давайте я нашим гледачам скажу і слухачам тое, што Алесь гэта фронтмен гурта «СОЖ», а Сергей... Сербскі нож. Сербскі нож. СОЖ «Сербскі нож». Нібыта наўмысна вы так прыдумлялі гэтыя назвы, каб яно рыфмавалася добра. Каб не забыцца, да, ну, паэты плюс старыя людзі. Ну, і яшчэ два гурта будуць на фестывалі, мы б хацелі пра іх таксама расказаць з вялікай радасцю. Да, будет «Прорва» и «Ковельские псы», две группы еще. Вот. Ну, вообще постпанк трансформируется, мне кажется, тоже интересно об этом пару слов сказать, потому что тот постпанк, который играли, например, группа «Нюрнберг» и «Молчат дома», это
ну, как бы так сказать, как раз-таки cold wave, такая вот холодная волна, там, new wave и так далее. Тот постпанк, который сейчас, как сейчас, там, в второй половине десятых годов появился, например, в Британии, он звучит совершенно иначе, там больше агрессии, больше каких-то, ну, как бы это сказать, влияния хардкора, наверное. Вот, поэтому и группы, которые с нами будут играть, они, в общем-то, ну, звучат немножко иначе, чем те же «Молчат дома», по крайней мере, некоторые. Вот. А давайте про ваши гурты. Олесь, літаральна колькі гадзіну таму? Ці это Да, зараз? гадзіну, да. таму у гурта «Сош» выйшаў кліп свежы, новы, Да. красивы. «Эрос и Танатос». Мгм. Там, вось, паглядзіце на нашым ютубе. Выйшаў кліп, вельмі цікавы. Там гурт ідзе на псіхатэрапію, вельмі ўсім знаёмы, не толькі гуртам, але і людзям, як бы мы ўсім рэкамендуем гэта. Ну, гэта... Ну, магу троху, пару словаў пра яго расказаць. Яго здымаў шатландзец, ён неяк з'явіўся сам, у гурце «Сош» багата метафізікі адбываецца само сабой, з'явіўся шатландзец. У адной экспатскай суполцы чалавек хацеў зняць кліп. Ему написали некалькі людзей, ён іх запытаў, ёсць некая ідэя, што здымаць. І я сказаў, я быў адзін, хто яму сфармуляваў ідэю, ну, в прынцыпе, сцэнар, як гэта рабіць. І ўсё так цікава, ну, бываюць такія моманты, вау-моманты. Я кажу, слухай, нам трэба будзе зняць псіхатэрапію, трэба кабінет. Ён кажа, слухай, мяне і моей жонкі акурат у нас ёсць свая клініка. Ну, і типу, бах, это такі мэч-мэч, ну, навмысна не прыдумаеш, як я б хацеў, я хочу зняцца ў студыі, што сказаў, о, я акурат працую на Еўрарадыё. Так от заместала з гэтай клінікай і з кропкай прыемная супраца, плюс яна такая, ў пэўным сэнсе, сапраўды першая нейкая міжнародная супраца, таму што здымаў ўсё шатландзец, здымаўся ў галоўнай ролі, уласна, паляк, які кансультаваў мяне пра людзей всходу, Войтак. Ну, ён, натуральна, там, я і басіст, мы ведалі яго, і калі я ведаў гэту ідэю, казаў, вось гэты чалавек, ну, ён стопудова просто абсалютна класічны псіхатэрапеўт. Мы калі паказвалі хлопцам, хто яго не бачыў, казалі, ну да, это стопудова. Вось гэта ў падтрымку песня, якая толькі што выйшла, ну і нагадванне, што варта схадзіць на канцэрт у пятніцу. Мы задаволеныя і задаволены тым, што гэта зрабілася хутка. Да, насамрэч. Ага, але напрыканцы, здаецца, года я чытал твоё інтэрв'ю для Reform News, і ты там вельмі нешта надэпрэсаваў у гэтым Надэпрэсаваў? Ну, это стыль такі, постпанк. Цяжка гуртам у эміграцыі, што вашаму гурту ў прыватнасці цяжка, што вось гэтае ўз'яднанне, яно не дало таго эфекту, якога, відаць, чакалася, што ты нават падумваеш, што калі там ўсё пойдзе так, то можа і распускаць варта гурт. Вось раскажаш? Нехта чытае гэта інтэрв'ю, ну окей, прикольна. Ну, а каму лёгка? Нікому з нас не лёгка, пытанне, як гэта пражываць, і окей, мне як... Ну, па-першае, гурт, калі мы пра «Сош» кажам, гэта 4 чалавекі, і гэта гурт Four Pieces Band, як бы, як Beatles, ці як Doors. Гэта не гурт, дзе ёсць там адзін чалавек і ўсе астатнія. Гэта важна, ёсць розныя меркаванні. Мне было, да, зусім что-то цяжка ў канцы года 24-го, як багата каму з нас бывае і было. Я хацеў пражыць гэта, прынамсі, напрыклад, гэтым кліпам, гэтай спробай, вось матэрыялізаваць, пражыць гэта ўсё праз сцэну псіхатэрапіі. Я спадзяюся, гэта дапаможа ўсім нам. Ну, камон, ніхто не закрываецца, вось фестываль праводзіцца з такімі людзьмі разам. Мы жывем, існуем, дамовіліся пісаць альбом без дэдлайнаў, ну, нарэшце, больш гэтым займацца. Вось, такія навіны у нас. Добра, Сергей, ваш гурт узнік ужо тут у эміграцыі, я так разумею. Ну, можно так сказать, да, мы уже здесь собрались. І як гэта рызыкаваць? Ну, мне падаецца, што гэта ў нейкім сэнсе рызыка беларускім музыкам сабрацца ў эміграцыі, як бы пачаць граць і тут у новай краіне заваёўваць сэрцы людзей. Так пафосно скажу. Ну, как-то это уже было для нас не впервой, мы уже собирались и в Украине живя, то есть это был такой просто следующий этап. У нас не было даже раздумий, то есть мы просто приехали сюда, я уже начал
будучи здесь один, то есть я приехал со своей супругой раньше, чем остальные ребята, и просто я начал делать электронную музыку сначала, а впоследствии уже так произошло, как Олесь вот упоминал, какая-то метафизика происходит, там всякое интересное. И судьба нас свела с остальными участниками снова, а с некоторыми просто свела. И не было каких-то вопросов, там, делать нам музыку или не делать, играть нам, снова не играть. Просто мы начали записываться, там, какие-то концерты делать. Причем как бы всегда так у нас выглядел этот процесс, что мы собирали группу, потом обнаруживали, что где-то эта группа должна играть, и потом мы начинали организовывать концерты. Как-то себя развлекать. Вот тут тоже так часто происходит, что ты собираешь группу, потом хочешь где-то играть, там, с другими коллаборируешь и играешь. До рэчы, вось усе нашыя зоркі, якія пераехалі, я маю на ўвазе Вольскі, Навібэнд, Петля і гэтак далей, яны сюды перавезлі з сабой і сваіх слухачоў. Як вам гэты пераезд без слухачоў даўся? Я так разумею, што СОЖ, магчыма, прывёз некага з сабой таксама, але вось наколькі складана прарывацца праз гэтыя джунглі? Прывезлі з сабой, да, толькі свае псіхаэмацыйныя траўмы. Я прыемна чуць, але я не думаю, што так. І гэта бачна па гэтым фестывалі, і я не хачу наракаць, але магу канстатаваць. Вот на сённяшні дзень ідзе папярэдні продаж квіткоў, ім нам цікава проста назіраць. І маемо, што маема, як казаў вялікі Кучма. На сённяшні дзень больш паловы людзей, якія квіткі набываюць, гэта польская аўдыторыя, не беларуская. І я не хачу, каб гэта прагучала, што я... Калі нехта набывае квіток на канцэрт, гэта добра. Мы радыя, натуральна, ўсім. Але гэта стварае, окей, цікава, выходзіць, што вось гэты пракамунікаваны, я гэты дзеяслоў ніколі не змагу вымавіць, да, месседж, што вось халодная хваля з БССР, ён хутчэй зацікавіць польскую аўдыторыю, чым беларускую. Знову-такі, постпанк, гэта не Навібэнд. Навібэнд грае добрыя, эстрадныя, якасныя песні, класныя ребяты, гармонія, голас, супер. Постпанк троху іншая музыка все-таки, гэта праўда. Гэта праўда так, і нікога, можна дарасці, некаторыя гурты дарастаюць да гэтага, але збольшага постпанк не збірае не такая музыка, як у Наві. Ось, любім іх, цэнім, класныя людзі. І гэта такі пэўны парадокс, окей, можа быць, большасць нашай аўдыторыі будзе не беларусамі. На сёння гэта выглядае так, прынамсі па гэтым канцэрце, але зноў, напрыклад, гуртоў беларускіх, што адбыліся ў свеце, і яны ўжо ездзяць па лацінскай Амерыцы, па ўсіх Амерыках, памянуты, там яўна іх аўдыторыя не беларусы, прыходзяць людзі, дзякуй тым, хто прыходзіць, дзякуе бардзо, прыходзіць свае, мы радыя ўдвая, канешне, вось, неяк так. Дарэчы, цікава, «Молчат дома», яны ж таксама і не былі папулярныя ў Беларусі асабліва. Хто там на іх хадзіў? Чаму беларусы так не вельмі любяць вось гэты кірунак? Не знаю ответа, но они не были популярны, кстати, даже когда ездили с концертами в Петербург. Вот я краем уха просто сталкивался с этими историями. Там они пару человек собирали всего. А почему они не были популярны? У нас как-то так нужно подчеркнуть, что чтобы быть популярным в Беларуси, часто нужно сначала стать популярным за пределами Беларуси. А мне кажется, у нас слишком много депрессухи и так в стране. То есть, поэтому вот так вот я бы сказал. Напэўна, так, але мы таму збіралі ўласнае і лайнап троху разнастайны. Дзякуй Сергею, што патлумачыў пра змены ў стылі. Сапраўды, натуральна, напрыклад, ковельскія псы максімальны не постпанк, да, але гэта людзі блізкія па духу, па дэпрэсіі, па гэтым шалёным вайбе, іх толькі што выйшаў альбом. Гурты абсалютна розныя, 2 беларускамоўных, 1 рускамоўны, 1 білінгвістычны. Гэта ў цэлым, гэта вот такі нармальная лінза, як усё на беларускай сцэне ёсць. Ковельскія псы выпусцілі альбом, класны, цікавы. Я не ведаў, вось
я думаю, все, што яны проста гэта нейкія людзі там у космосе. Не, мне вельмі падабаецца трек ПТУ, мы размаўлялі з імі, і гэта не считываецца напрамую. Ён напісаны паводле думак пра палітвязня. Вось чалавек уяўляў сабе, што такое, калі троху інтэлектуальны чалавек трапляе за краты і ідзе перавучвацца, як ПТУ, калі вучыцца. Ёсць пэўны канчынгент, назовем гэта так, не такі інтэлектуальны, і ён трапляе пэўнае такое ПТУ. І гэта, я думаю, ім варта больш пра гэта, шчыра кажучы, расказваць. Я вельмі цаню у мастацкіх выказваннях, калі так грае на вельмі сумную тэму, немагчыма ныць бясконца, гэта праўда так, але траўмы ёсць, яны як бы пражываюць гэта такі дэнс макабры. Вось, таму я раю усім не спазняцца, бо ковельскія псы будуць фестываль адкрываць, і вот хочу прарэкламаваць іх новы альбом, і іх таксама яшчэ багата сайт-праектаў, вяртаючыся да тэмы, як гурты выжываюць, каб не перасабачыцца адно з адным. У ўсіх розныя перыяды, ведаю, можа это інсайт, паб'юць мяне хлопцы, што таксама там ковельскія псы багата што захоўваюць свой гурт, у тым ліку дзякуючы таму, што іх ёсць паралельныя нейкія актыўнасці, бо мы усе людзі, усіх ёсць амбіцыі, вялікія візіі геніяльныя, все такое. Вось, а гурт Прорва закрые фестываль, была такая ідэя, каб у канцы быў паўнейшы разнос, яны граюць зноў-такі па гэтай шкале, вот, дзе постпанк, тут электронна, тут панк, яны все-таки больш да чыстага панка, хоць яны самі сябе называюць колд-панкам, што таксама прыгожа. У канцы трэба ўсё разносіць нафіг, як бы гэта яны зробяць цудоўна. Гурту, дарэчы, пра аўдыторыю, яны больш граюць па такіх больш польскіх мясцінах, па панкаўскіх мясцінах, па сквотах. Ёсць сапраўды польская аўдыторыя, хоць гурт чыста беларускамоўны. У іх такія трушныя панкаўскія тэксты, даволі прамалінейныя. І гэта добра, бо для мяне асабіста выйшаў іх альбом. Ён для мяне гэта як грамадазнаўства ў мінулым дзесяцігоддзі. Там няма высокіх метафораў, і яны не патрэбныя, а ў панк-року быў той час, які мы, ў прынцыпе, пражываем. Цяжка сказаць нешта. І ён мне вельмі заходзіць, вось мы так сабраліся. Пра сябе я хацеў проста закрыць блог, каб тых, каго з намі няма, расказаць лепшае, што я думаю пра калегаў. А сербскі нож што? Выйшаў альбом, вот у сербскага у нас толькі кліп і сінгл. Вось, выйшаў цікавы альбом пра сербскі нож, не ведаю, ці Сергей раскажа пра яго сам, ці мне прыйдзецца... Мне как-то неловко обычно. Не умеешь. Собственно, Трэба, Сергей. Вещи вышедшие. То есть я пытался это как-то раз сделать, и вышло как-то неумело. Что ты адчуў вот для цябе? Нет, это в целом стратегически, это просто выход второй части трехчастной большой работы. Поэтому там в скобочках написано, что это триптих. То есть первая часть этой работы была «Яма», а вторая вот вышла, называется «Исход». И третья, когда выйдет, уже все посмотрят, послушают и узнают, как она будет называться. «Исход» это с Беларуси? «Исход»? «Исход» это, вот, кстати, интересный вопрос. Тут много сразу же слоеный пирог смыслов, я бы сказал, потому что мы записывали в том числе электронные версии псалмов в переводе Сёмухи. То есть там есть 4 псалма из песни Восхождения, которые обычно трактуются как песнь, описывающая возвращение евреев из вавилонского пленения. Вот. Как-то такой смысл я туда вкладывал, когда это записывал. А «Исход», можно сказать, что это как исход из внутренней иммиграции какой-то, в которой мы пребывали. Вот мы сейчас делаем концерт, на который приходят поляки. Это для меня вообще шок, конечно. Вот, это такой выход в свет, выход из шкафа, можно так сказать, чтобы особенно не углубляться во все эти высокие материи. Вот, можно так. Гурт «Сербскі нож» вельмі цікавы яшчэ сваёй візуальнай ідэнтыкай, і я рады, што Сергей падзяліўся гісторыяй пра назву. Я попрошу насамрэч яго расказаць, што такое хрысціянскі анархізм. У нас была там проста у суполцы некалькі пытанняў. Беларусь вельмі розная, мы ніколі не ведаем, што такое Беларусь. І калі гурт «Сош», ён трымаецца лініі там чыста беларускай мовы, само сабой, беларускай лацінкі. Я вот зараз, дарэчы, не знайшоў,
вагаюся, у мяне там пытанне ёсць да лацінкі, карацей, з гэтай літары L крыскаванай ці не. Ладно. Вось. Але мы лацінізаваныя, гэта наш месседж візе такая. Сергей капае візуалы і натхнення, да, у школе іконапісу Вялікага княства літоўскага. І там багата гэтых літараў кірылічных, як мы багата хто сёння скажа: "Господі, это ж нейкі гарафон, это ж рускі мір ці не". Ну, канешне, гэта не так, да, бо у нас свая гісторыя хрысціянства, гэта не толькі пра Маскву, безумоўна. Гэта так. І я бы сапраўды мне вельмі гэта цікава паслухаць, разуменне, як что за фигня, Сергей? Как так? Да, что за фигня? Ты дошел до жизни такое, да, обычно, да. как спрашивают. Вообще заинтересовался этим всем, как ты говоришь, героя-фондом, всем этим кириллическим наследием, еще живя в Киеве, потому что ты приезжаешь в другую страну, перед этим я там переехал, мне было лет сколько, 19-20, я впервые был за границей, по сути, и ты сталкиваешься с другими людьми, это другой народ, они похожи на тебя, но они другие все же. И вот опять же этот вопрос о том, что да, русская православная культура, кириллическая, у меня всегда ассоциировалась вот реально с русским миром, с Московией, там, со всем этим. А тут ты приезжаешь, и вроде бы люди, которые действительно находятся в конфликте, в прямом, да, в том числе горячем, с этим государством московским современного вида, они все равно эту традицию развивают, придерживаются ее, это часть их идентичности. И мне стало интересно, как это вообще у нас выглядит с этим. Оказалось, что все выглядит очень круто у нас с этим, потому что традиция Великого княжества, она тоже во многом, первое, статуты, да, они, если мы посмотрим, как там это все выглядит с оформлением статутов, со шрифтами наборными, которые тогда использовались, они все, очень красиво кириллически оформлены. Если мы посмотрим на Библию Скорыны и вообще на Апостола книгу, на те шрифты, которые он использовал, они тоже кириллические. И традиция иконописи, посмотреть, как она выглядела, я часто, как бы сказать, подписан на Ветковский музей, может, так можно сказать, прорекламирую. Вот. И я наблюдаю, как они сохраняют традицию старообрядцев наших, белорусских. И мне кажется, просто такой источник невероятный вдохновения, который просто никто не использует, который вот лежит себе, и русские им пользуются, а мы как бы, ладно, и забирайте. Вельми белорусская рыса, так. Золотой такой горшочек. В общем, оттуда можно черпать много чего. Так, поглядите клипы сербского ножа. Да, у нас есть один клип на коленке собранный, один. Клипы сожа. У вас вось мне падабаецца пра танцы кліп вельмі. Дзякуй. Сапраўды, да, мы раней наздымалі больш анімаваных рэчаў, это таксама пэўны ісход. Нам было радасна зараз зняць кліп жывы все-таки нарэшце, бо нам трэба выйти, мы ж не Гориллаз, але тады было такое прынята рашэнне. Мы назаўжды дзячныя Алексею нашаму, які рабіў гэтую анімацыю. На той момант гэта стала такой таксама візітоўкай для нас, але так, нам трэба жыць далей, трэба пісаць альбом, выступаць на фестывалі, трошку, карацей, здымаць маску. Вось. Я постоянно подкалываю просто хлопцаў. І у іх сапраўды цікавая ідэнтыка, яны граюць масках, і я хацеў, каб гэта рэч пра ВКЛ гучала, можа быць, для больш консерватыўнай часткі слухачоў там еўрарады, які думаюць, нейкі панк, як это вольскі там сабе перапосціў, нейкі панк-фестываль, што нейкія панкі там, што яны наркотчыкамі, напэўна, просто шыряюцца. Нам вельмі багата, што цікава ў глыбокай беларускай культуры, кожнаму са сваіх бакоў, бо ў мяне трохі свой погляд на Беларусь, і мне таму цікавы гэты дыялог і з Сергеем по-свойму, з коэльскімі псамі, з іх поглядам, якім адгукаецца тэма, напрыклад, паліць зняволеных, і якім гэта баліць, у іх як бы весёлай, тыпу крэйзі музыкі, але не, гэта ўсё на глыбіні, там прорва, там все ясна, прамы месседж. Вось неяк так, бо мы ўсе розныя, это розныя віды мастацтва, і мне гэта цікава асэнсоўваць для сябе, як мастацтва, і тое, што у нас ёсць нейкае паведамленне, у нас вельмі мала, мне здаецца, музыкі для сябе гэтым займаюцца, это іх справа, мне так цікава жыць, і мне цікава фармаваць
такі меседж, окей, раз уже мы ў Польшчы, то для палякаў, бо мы тут, як бы, мы тут яўна на нейкі час. Да, мы заўтра не едзем дадому. Ну, мы маем размаўляць, як бы атлумачыць, хто мы. І мы, да, радыя падтрымцы. Вось. Ну і класна складваецца. Мне здаецца, да, для тых, хто ідзе на гэты фестываль, не ведаючы гэтыя гурты, ці ведаючы толькі адну, вось будзе акурат такая даволі шырокая палітра, не тое, што 4 гурты граюць класічны постпанк. Ну, я б сам бы не пайшоў, калі просто 4 гурты лабалі абсалютна адно і тое ж. Ну, сорі, гэта трошку сумна, праўда, як бы. Так, слухай, давай нагадаем, бо яшчэ раз пытаюцца. Мы сёння гаворым пра фестываль «Людзі з усходу», які адбудзецца ў клубе «Хмуры» у пятніцу ў Варшаве. Гурты, якія там будуць іграць, гэта Алесь Плотка. Гэта гурт «Сош». Вось Алесь Плотка яго тут сёння прадстаўляе. «Сербскі нож» Сергей Сасункевич прадстаўляе. Будзе гурт «Прорва» і гурт «Ковельскія псы». Так што, сябры, калі вы вольныя ў пятніцу ўвечары, ідзіце у «Хмуры». Там, праўда, як звычайна чамусьці бывае з беларусамі, у пятніцу ўвечары будзе яшчэ адзін фестываль, як заўсёды такія накладкі, вось гэта нейкае дзіва дзіўнае. Нібыта беларусы адзін адному ставяць нейкія падножкі. Ну, да, сапраўды, на фестывале яшчэ трошку ёсць квіткоў. Мы рэкамендуем на ўваход, ну, браць загадзя. Квіткоў 30 яшчэ ёсць, лепш вазьмеце сёння. Сапраўды, 17-го будзе фестываль «Інэкскульт». Я не абламаюся яго прарэкламаваць. І мой меседж такі, што калі вы больш любіце тэатр, схадзіце на «Інэкскульт». Калі вы больш любіце музыку, прыходзьце на наш фестываль. Гэта, мы ж не нарадовы збіраем, як бы, да, ніхто не Макс Корж. І гэта сярэднія такія залі. Я думаю, в Варшаве дастаткова беларусаў, каб і «Інэкскульт», і «Людзі всходу» сабралі поўнай залі, быў солдат, все былі шчаслівыя. Не знаю, хто выпівае, быў п'яны, хто не выпівае, просто радаваўся. Все, што добра, ну так склалася, не ведаю чаму. Ну, бывае, ну, хорошая дата, Новы год, мы... Было б лепш, каб адзін дзень іх не было, але што зрабіць? Я заклікаю людзей не сидзець дома, карацей, і нешта выбраць, і схадзіць хоць кудысьці. Атрымліваецца, што, ў прынцыпе, многія як бы і, можа б, хацелі інтэграцыі такой, так, беларускай музыкі, беларускай культуры там вось сюды, у гэтую культуру. А у вас яно само сабой атрымліваецца. То бок палякі любяць такую музыку, яна для іх нешта значыць, яны прыходзяць на вас. Вам не падаецца, што, можа быць, проста пачаць тэксты яшчэ на польскую мову перакладаць, каб ужо зусім было зразумела і зусім было так конкретно, что мы будем иметь своего слухача? Тексты в этой музыке просто не главная составляющая, мне кажется. Хапае атмосферы. Ну, для поляков, я думаю, да. Экзотика. Ну, сапраўды, я думаю, что тут стыль, канешне, і тая вось публіка ёсць у Польшы, ці, напрыклад, у Германії. Вось гэта публіка New Wave, постпанк. Для яе сапраўды мова, ну, не такі ўжо вызначальны фактор, я б гэта было б для, як это карэктна і з павагай назад, класічнага беларускага року, да, дзе ёсць моцны вельмі акцэнт там на тэксты, на нейкія меседжы. Я думаю, што нам троху прасцей у гэтым сэнсе, ну так выходзіць, да, само сабой за жанр, што гэтая публіка, яна больш open-minded, адкрытая, да, камон, для беларускай, для паляшуцкай, для любой, як бы, мовы, абы вось гэта было неяк сфармавана, ну, окей, базава патлумачана. Вось, неяк так, таму... Ёсць плюсы, ёсць мінус. Наконт польскай мовы, ну, у нас была спроба, але даўно мы там пісалі сайт-праект. Можа быць, гэта будзе. Яна цікавая. Ну, я все-таки найперш паэт. Ось. Польская мова цікавая фонетычна. Ёсць рэчы, якія мне цікава выразіць, якія проста не гучаць па-беларуску. І наадварот. Можа быць, гэта працягнецца. Такой, зноў-такі, ніхто не ставіць сабе мэту, все, перайшлі на польскую, наша мэта там нарадовая праз 5 гадоў. Як бы сёння не, можа быць, нейкія эксперыменты будуць. Зноў, мы назаўжды, anyway, мы назаўжды застаемся беларускім гуртом. Вось, чтоб я заўтра не праспяваў па-польску. Ну так, а ці ўвогуле патрэбная гэта інтэграцыя ў польскую культуру беларусам?
як бы з аднаго боку у нас не самая лепшая сітуацыя, так, калі там толькі эмігранты ходзяць на канцэрты, праўда, а палякаў гэта не цікавіць. Я маю на ўвазе акурат іншыя гурты, так, а з іншага боку, ну, яно ж добра, таму што гэта публіка, гэта грошы, значыцца. Ну, мы такие послы, можно сказать, Беларуси здесь, культурные, если так вообще можно выразиться. И, как Олесь уже подчеркивал, наша даже не задача, а просто так получилось. Мы представляем здесь Беларусь, потому что среди многих поляков какое-то вот есть представление о том, что на всходе, там, на востоке одно большое такое море непонятного постсоветского какого-то киселя, вот, и там нету разницы. Там, ну, украинцев, ладно, они уже выучили, что есть такая страна, многие. По крайней мере, я работал с такими поляками. Вот Алену ведаешь, ну. Ну да, и мы здесь как бы представляем как раз-таки свою, не знаю, музыкальную андеграундную традицию во многом, какую-то традицию современной белорусской музыки, которая популярна во всем мире, да, и они через это узнают. Не обязательно переводить это на польский, опять же, возвращаясь к вопросу, потому что им даже нравится эта экзотика. Мне кажется, среди молодежи, по крайней мере, я встречал такие мнения, что им нравится эта экзотика, им нравятся, ну, другие там слова кричать, похожие на их язык, но отличающиеся. Такая климатик такой, знаете. Ну так, раз ужо мы тут, зноў кожны абірае сабе сам, гэта ж справа прыватная. Мне здаецца, калі мы тут жывем, мы займаемся творчасцю, важна расказаць, што мы ёсць. Ну, нас неяк прымаюць добра, прымуць лепш, ну, тады зусім дзякуй там максімальна, і так даволі прыемна. Я ведаю па клубах, што добрае стаўленне да беларускіх артыстаў, ну, збіраюцца нейкія залі. У гэтым клубе быў першы канцэрт, такі сольны праекта Віцебск. Я рады, што схадзіў, мне не прыйдзецца разрывацца і 17-го не думаць, што я не бачу свету бень, таму што я схадзіў загадзя, окей, мне нормально. Вось, ну, поўны клуб, як бы хмуры задаволены, і канцэрты Петлі, напрыклад, ну, Петля вялікі прыклад, большы гурт. Таму так, трэба час ад часу пра сябе расказваць. Мне здаецца, інтэграцыя патрэбная. Зноў, польскае грамадства ўсё-такі вельмі рознае, да, і тут абагульненні такія рызыкоўныя, але для часткі адкрытай да свету абсалютна ясна, што мы маем нейкую каштоўнасць. Вось гэты прадукт ясны, зноў такі, ну, сапраўды, што пра Беларусь ведаюць у свеце, мне здаецца, людзі там, якія палітыкай займаюцца, трохі не разумеюць, што такое «Молчат дома» на сённяшні дзень для Беларусі. Як бы гэта адна з візітовак, ну, я б хацеў, каб, канешне, яны заспявалі па-беларуску, таму што вчылі всім пофігу, як бы руская ці беларуская, мне не ясно. Не хочаце, заспявайце класіку, Янку Купалу, гэта будзе, ну, панад усім, да, ніхто Міністэрства культуры нічога не скажа. Ну, гэта праўда, рэдкая у Беларусі не самы пазітыўны імідж у сённяшнім свеце. Это праўда. І у нас ёсць, окей, там яшчэ на ўсход для культурных людзей, хто ёсць там, гэта нейкі Мулявін, не знаю, нешта яшчэ, то на захадзе... Михалок, да. Сергей Владимирович. Таксама непроста дзядзьку. Дасылаем всім прамяні да добра, каму непроста, нам всім непроста. А на захадзе сапраўды постпанк беларускі гэта рэдкае пазітыўнае нешта пра Беларусь. А ўсё астатняе, ну... Рэпрэсіі, санкцыі, ракеты. Тут же, ну, Чернобыль. Политвязни. Вот, топ-5. Ну и шестым где-то там «Молчат дома». Ну сверху. Да, ну... Топ-10 «Молчат дома». Топ-10. Ну так. Ну што, дзякуй, што завіталі. Давайте яшчэ раз нагадаем про 17-го, Олесь, Сергей. Ну да, 17-го будет концерт «Люди всходу». Приходите, пожалуйста, потому что мы всех ждем и очень будем рады видеть. Олесь. Все правда, да. У пятнічку давайте паслязаўтра сустракаемся ў клубе «Хмуры». Хто любіць постпанк, не любіць постпанк, бярыце сяброў польскіх, украінскіх, амерыканскіх. Вось, дзякуй за падтрымку, дзякуй, што слухаеце нашы песні і ходзіце на нашыя канцэрты. Так, дзякуй всім.
Дзякую вам, хлопцы. Нагадаю, што нашымі гасцямі сёння сталі Алесь Байсан-Плотка, музыка і паэт з гурта «СОЖ», а таксама Сергей Сасункевич з гурта «Сербскі нож». Гэтыя гурты, як ужо мы сказалі вышэй, 17 числа выступяць у варшаўскім клубе «Хмуры». Прыходзьце, сябры, ну а праз некалькіх хвілін, дакладней 23, у нашай студыі зноў з'явіцца Зміцер Лукашук, так што добрага вам дня.